Добрый дзень, шановныя слухачы, вас вітаюць гук-рэжысёр Тацяна Васількова і вядучая Наталья Сіротка. Наша праграма прысвечана розным праявам культуры ў нашым жыцці, ад мастацкіх выстаў да штодзённых практык звычайных людзей. І сёння мы пагаворым пра шахматы. Чаму б не? Яшчэ некалькі гадоў таму пра іх успаміналі на дзіва рэдка, а зараз, бадай, у кожнай школе можна знайсці шахматны гурток. Чым прываблівая старажытная гульня і якія перспектывы яна адкрывае перад тым, хто захапіўся ёй, паразважаем разам з кіраўніком аднаго з шахматных клубаў сталіцы, кандыдатам у майстры спорта па шахматах Віктарам Барскім. Добрый дзень, Віктар. Вітаю, Наталья. Давайте пачнём вось з чаго. Можа, гэта мне падаецца, што шахматы сталі такімі папулярнымі апошнім часам? Не падаецца? Не падаецца. Калі глядзець у дынаміцы, то за апошнія некалькі дзесяцігоддзяў шахматы сапраўды на ўздыме. І гэта заўважна, так? Таму заўважаеце вы гэта так, недарэмна. А з чым гэта звязана? Можа быць з тым, што бацькі, у тым ліку дзяцей тых, якіх яны хочуць аддаць у які-небудзь гурток, яны пачынаюць ставіцца да гэтага больш разважліва і шукаюць нейкі баланс, каб дзіцё развівалася і інтэлектуальна, і фізічна. Калі ісці ў напрамку інтэлектуальнага развіцця, то шахматы гэта ідэальны, можна сказаць, варыянт. А чаму шахматы, напрыклад? Мне здаецца, зараз інтэлектуальна шмат можна проста нам на праграмаванне аддаць на нейкую ментальную арыфметыку. Праграмаванне і ментальная арыфметыка, мабыць, гэта больш усё ж такі вузкія нейкія дысцыпліны, а шахматы гэта універсальны такі сродак для развіцця інтэлекту, логікі, калі так казаць ужо канкрэтна. Таму, пэўне, тут ёсць плюсы менавіта ў шахматах. Плюс гэта спорт таксама, ён развівае іншыя якасці. Якія? Такія, як індывідуальнасць, самастойнае прыняццё рашэнняў, таму што ў шахматах дзеці гуляюць самі, ніхто ім не дапамагае, і ўсе рашэнні, якія яны прымуць, яны самі будуць несці за них адказнасць. Таму адказнасць за прыняццё рашэнняў гэта таксама вельмі важны аспект выхавання, так. А вось цікава, як паўплывала пандэмія, якая ўжо другі год доўжыцца, як яна паўплывала на шахматы? Пандэмія на шахматы, пачнем з таго, што яна вельмі паўплывала. З аднаго боку, шахматы, як і ўсё, сышло з афлайну, так? З варыяцый у жывую, так можам сказаць. У тым ліку і ў нас. Калі вось у мінулым красавіку усе людзі пачалі разумець небяспеку таго, што адбываюцца, і заняткі скончыліся, то бок людзі проста перасталі на іх хадзіць, дзеці, і спаборніцтвы прыпыніліся. І гэта, канешне, мінус, таму што гульня ў жывую гэта асноўны спосаб барацьбы, так, у шахматах, таму што ўсе спаборніцтвы праходзяць у жывую, асноўныя і сур'ёзныя. Але з іншага боку шахматы перамясціліся ў онлайн, і шахматы на онлайн паклаліся вельмі добра, таму што калі браць заняткі, то у жывую трэнер мае традыцыйна дэманстрацыйную дошку, на якой паказвае тэму нейкую па праграме. У онлайне ўсё адбываецца абсалютна так жа, таму што трэнер мае дэманстрацыйную дошку, які паказвае там ці ў скайпе, ці ў зуме, ці ў іншай праграме дыстанцыйнага навучання. Дзеці гэта бачаць, і дзеці бачаць пры гэтым і трэнера, і адзін аднога. Канешне, кантакт персанальны, ён змяняецца, ён памяншаецца, таму што ўжывую ўсё ж такі трэнер ахоплівае ўсю аўдыторыю, і ягоныя ўсе эмоцыі на іх накіраваны. Тут таксама так ёсць, але кантраляваць усіх ўсё ж такі складаней, таму што дзіцё можа выключыць, умоўна кажучы, свой гук ці відэа, і яго складана адразу на гэта адрэагаваць. А на гульню, як гэта паўплывала, гульня таксама перамясцілася ў онлайн на некалькі асноўных шахматных платформаў, і вельмі выразна бачылася, што наведвальнасць гэтых платформаў узрасла вось увесну, пачынаючы з сакавіка, вельмі-вельмі моцна. То бок у 2 разы, і
на галоўных платформах. Галоўныя платформы гэта chess.com или chess.org. На іх можна было заўважыць наведвальнасць адначасовую там 10 каля 100 000 чалавек з усяго свету. А на гэтых платформах гуляюць адно з адным ці з робатам? Можна выбіраць. Тыя, хто яшчэ не ўмее гуляць, ну, ці гуляе дрэнна, толькі навучыўся, можна пачынаць з гульні з кампутарам, так? Прычым выбіраючы ўзровень, з якім ты гуляеш. Можна не адразу гуляць там самым моцным, тому што самым моцным гуляць складана нават самым лепшым грасмейстарам у свеце. А большасць усё ж такі гуляе адно з адным, прычым можна гуляць проста трэніровачныя партыі, можна гуляць турніры. Пры гэтым турніры таксама, ну, часцей за ўсё праводзяцца трэніровачныя, іх вельмі шмат, але праводзяцца і афіцыйныя, такія, ну, з сапраўднымі прызамі, у якіх ёсць спонсары і прызавыя фонды добрыя. А як онлайн адсачыць, ці не дапамагае хто-небудзь? Вось гэта вельмі важная праблема, так званае чытарства, што людзі часта падманваюць свайго суперніка, карыстаюцца дапамогай кампутарных рухавікоў. І гэта, канешне, ну, прыкладна як у фізічных відах спорту, гэта як допінг у нас. І калі ты проста гуляеш адно з адным на звычайнай платформе і не бачыш суперніка, то адсачыць вельмі складана. І тут ёсць некалькі сродкаў, што можна, напрыклад, там праводзіць турніры, калі абавязаны гулец усталёўваць камеру побач з сабой, каб яна паказвала, што ты нічым не карыстаешся. Але гэта таксама не дае 100% гарантыі. Зараз прыйшлі да таго, да так званага гібрыднага варыянту, калі, вось, напрыклад, некаторыя вельмі сур'ёзныя там значныя турніры праводзяцца ў сваіх краінах, у онлайне, але шахматысты гуляюць у спецыяльна адведзеным памяшканні, дзе ёсць суддзя, які сочыць за тым, каб гулец сумленна гуляў, не карыстаўся нічым староннім. Цікава. А як зараз справы ў беларускіх шахматах? У нас же, здаецца, не было такіх афіцыйных каранцінаў, якія б забаранялі? Так, афіцыйных не было, але сусветныя працэсы ўсё роўна на нас уплываюць вельмі моцна. І у нас адбывалася прыкладна тое ж самае, што і ва ўсім свеце. Таму што калі афіцыйных карантынаў не было, то неафіцыйны быў, можна сказаць. Таму што людзі мінулай вясной сыходзілі ўсё роўна ў самаізаляцыю вялізнай колькасці. І дзеці на заняткі ўжывую амаль не хадзілі. Таму клубы былі вымушаныя перайсці таксама ў фармат онлайну, прыстасавацца да гэтых новых умоваў. Але, ну, наш клуб, напрыклад, здолеў гэта зрабіць даволі паспяхова і хутка, і амаль усе тых, хто займаліся увесну, яны працягнулі займацца і так. Нават быў такі плюс, што калі улетку дзеці раз'язджаюцца там па вёсках, па гарадах нейкіх іншых, там да сваіх сваякоў, то раней яны ўжывую, зразумела, не маглі займацца тут у нас у Менску на месцы. То зараз яны могуць працягваць займацца, таму што неістотна, дзе ты знаходзішся фізічна падчас занятку. Вось я разумею, што чалавек, які займаецца нейкім фізічным відам спорту, і калі ён робіць перапынак, яго фізічная форма пагаршаецца. А ці пагаршаецца форма шахматыста, калі ён робіць перапынак? Вельмі моцна, канешне. Таму што калі прыпыніць заняткі на доўгі час, калі прыпыніць практыку на доўгі час, як і ў любым відзе спорту, гэта вельмі ўплывае на шахматыстаў. Таму што, ну, былі выпадкі, што вось калі пандэмія пачалася, нехта не захацеў пераходзіць у онлайн, і атрымалася, што прапусцілі, можна лічыць, 5 месяцаў людзі, а гэта вельмі шмат. То бок нават 3 месяцы ўлетку, калі ты прапускаеш, гэта форма проста знікае, можна сказаць, і яе узнавіць восенню вельмі складана. А там ужо часта пачынаюцца афіцыйныя спаборніцтвы, і ну, праз гэта вялізныя цяжкасці ўзнікаюць. А тут можна было займацца і ўлетку, і гэта нават было зручней. І ну, такі цікавы эфект атрымаўся, што некаторыя нават выйшлі з лепшай формай,
шахматнай, чым раней, чым гэта было б без такіх зменаў. Вось цікава, а зараз у вас заняткі офлайн, онлайн, які? Зараз заняткі адбываюцца і онлайн, і офлайн. Летом на канікулы не сышлі? Людзі, канешне, сышлі на канікулы, некаторыя ўсё ж такі лічаць, што канікулы гэта значыць такі час, калі займацца не трэба нічым. Ну, наогул там школы няма, значыць нічога няма. Для шахмат гэта, канешне, як і зноў-такі як любога віда спорту, гэта дрэнна. Але частка працягвае займацца ўжывую у клубах. Гэта не тое, што было ў мінулым годзе, людзі ўсё ж такі пачалі ставіцца трошку па-іншаму. А частка тых, хто займаўся тут, яны сышлі зноў-такі ў онлайн. А ў онлайне зараз займаюцца дзеці і дарослыя, дарэчы, таксама не толькі з Беларусі, а і з-за мяжы. А вось цікава, ці бываюць у шахматах нейкія таварыскія турніры, нейкія проста, не ведаю, святы, фестывалі, якія не ўваходзяць, нічога не дадаюць агульнаму рэйтынгу, ты проста можаш гуляць дзеля свайго задавальнення, не задумваючыся, колькі гэта табе дадасць ачкоў. Так, канешне. Ну, ёсць, як правильно сказалі, што турніры, якія гуляюцца на міжнародны рэйтынг, там на вялізныя прызавыя фонды, але процьма турніру, якія гуляюцца з большага дзеля задавальнення. І тыя турніры, якія мы пачалі праводзіць у онлайне, такімі і былі. То бок мы адмыслова не рабілі ніякіх прызоў, унёскаў таксама не бралі, прызавыя фонды не рабілі, таму што гэта павялічвала рызыку той самай праблемы падказак з боку шахматных рухавікоў. Таму людзі гулялі збольшага дзеля свайго ўласнага задавальнення, і матывацыя была унутранай, так? І ўжывую, в прынцыпе, таксама вельмі шмат турніраў і фестываляў, якія адбываюцца, у першую чаргу не для прафесіяналаў, хаця для іх таксама, а для вялізнага кола аматараў, якім цікава проста прабавіць час за шахматнай дошкай. А вось як лічыце, мне здаецца, што шахматы сталі моднымі зараз, асабліва пасля таго, як выйшаў серыял, які у нас часам пераводзяць як каралеўскі гамбіт, часам як ход каралевы. Паўплываў ён? Ён паўплываў, так. Але ён паўплываў, даволі спецыфічна, таму што традыцыйна ўсё ж такі большая частка шахматнай аўдыторыі гэта дзеці. А тут, зразумела, што серыял гэты, ён не дзіцячы, ён на дарослую аўдыторыю. Хоць і пачынаецца з дзяцінства гераіні. Так, але ён накіраваны выразна на дарослую аўдыторыю, і інтарэс да шахмат узрос менавіта з боку дарослай аўдыторыі. А жанчын ці мужчын? Ці не зацікавіла гэта жанчын больш? Цікава. Цікава было падсачыць. Я б не сказаў, што нейкія вялікія зрухі там у бок жанчын ці мужчын. Але прыходзяць сярод дарослых тых, хто хоча займацца шахматамі, і жанчыны ў тым ліку. Але, можа быць, калі іх зараз пачало прыходзіць аднолькава, мужчын і жанчын, то гэта зрух у бок таго, што жанчыны больш пачалі цікавіцца шахматамі, таму што раней традыцыйна мужчыны больш прыходзілі ў шахматы. Вось яшчэ цікава, а як вы, як шахматыст, ацэньваеце гэты серыял, наколькі ён праўдападобны? На самой справе там, канешне, ёсць моманты такія далёкія ад практыкі сапраўдных шахматыстаў, так? Ад іх жыцця. Але шахматныя партыі, у тым ліку, перададзеныя даволі пісьменна. У тым ліку праз тое, што стваральнікі паставіліся да гэтага адказна і прыцягвалі вядомых шахматыстаў, у тым ліку Гары Каспарова, да кансультацыі гэтага серыялу. Таму, канешне, калі не прыдзірацца вельмі моцна, то можна сказаць, што серыял сапраўды шахматны, так, што гэта не нейкія там прыдумкі з паветра, з космосу ўзятыя. Вось, працягваючы тэму моды, калі нейкая з'ява робіцца моднай, туды прыходзіць шмат людзей,
шмат людзей з самымі рознымі матывацыямі, і гэта звычайна мяняе саму з'яву. Ці можа мода неяк нашкодзіць шахматам, ці можа мода неяк змяніць шахматы? Можна сказаць, тое, што яна змяняе, гэта дакладна. Тое, што дрэнна, гэта наўрад ці. Лепш хай шахматы будуць модныя, хай у іх прыходзіць больш людзей, таму што гэта, ну, па-першае, шахматы гэта выдатны від спорту, проста. Па-другое, добра тое, што людзі такім чынам спрачыняюцца да інтэлектуальнага віду спорту, да нейкай новай культурнай, можна сказаць, з'явы ў іх жыцця, проста падвышаючы свой культурны ўзровень. Змяняе шахматы, ну, пэўне, так. Чым больш людзей глядзіць шахматы, тым менш у сярэднім людзі могуць вельмі паглыблена ў шахматы уваходзіць, так? Таму што шахматы вельмі глыбокая і складаная гульня, і калі гросмайстеры гуляюць на высокім узроўні, то часта там нават тым самым кандыдатам у майстры часам бывае складана зразумець, што там робіцца на дошцы, там што робяць гэтыя людзі. Тым больш складана гэта рабіць звычайным аматарам. Таму больш павышаецца цікавасць і папулярнасць хуткіх фарматаў шахмат, дзе кантроль часу зменшаны, дзе, напрыклад, там гуляюць па 5 хвілін, так званы бліц, ці хуткія шахматы рапід. Таму што гэта ўспрымаецца прасцей, гэта больш відовішчна, але дрэннага ў гэтым нічога няма, таму што захоўваецца і класічны варыянт, і папулярнасць гэтага таксама падвышаецца. Плюс, каб вялікае кола шахматных аматараў, вось гэтае павялічанае, можна сказаць, праз моду, разумела шахматы лепш, зараз вельмі папулярныя шахматныя стрымы. І шмат шахматыстаў заводзяць свае YouTube-каналы, на якіх вядуць онлайн-трансляцыі ці сваёй гульні, пры гэтым тлумачаць, што адбываецца, што яны робяць, ну, такой часта ў забаўляльнай форме. Ці вядуць трансляцыі з каментарамі нейкіх турніраў прафесійных. Што таксама павышае і разуменне, у прынцыпе, і спрашчае ўспрыняццё вось гэтых вельмі складаных партый, якія гуляюць гросмайстеры. Чым больш будзе аматараў, тым больш будзе майстроў спорту і тым больш будзе гросмайстераў, ці ўсё ж такі колькасць тых, хто пачынае прафесійна займацца шахматамі, не залежыць ад таго, наколькі шырокае кола аматараў, тых, хто проста ведае, як рухаць фігуры. Не, вядома, калі шахматамі цікавяцца і займаецца больш людзей, то, адпаведна, і на прафесійны ўзровень пераходзіць таксама больш людзей. Можна сказаць, што хутчэй за ўсё маецца нейкі адсотак тых, хто з аматарскага ўзроўню ці з узроўню такога агульнаадукацыйнага пераходзіць на прафесійны. Ну і адпаведна, чым больш будзе першага ўзроўню, тым больш перайдзе на больш прафесійны. А вось калі гаварыць пра дзяцей і шахматы, з якога ўзросту вы прымаеце дзяцей у свой клуб? З якога ўзросту ввогуле варта пачынаць гуляць у шахматы? Менавіта ў нас ёсць заняткі нават для зусім маленькіх дзетак, для 3- і 4гадовых, але гэта больш такое агульнае развіццё, так? Хаця праграма менш сур'ёзная, так, і больш у такой гульнявой форме. Але, тым не меней, гэтыя дзеці малыя, яны пад канец навучальнага года ўжо могуць згуляць цалкам партыю ад пачатку і да канца. Хаця па адну, але гэта ўсё роўна вельмі істотны вынік. А ўжо шахматы, дзе дзеці займаюцца цалкам шахматамі, пачынаюцца з 5 гадоў. А ці могуць бацькі быць самі даваць урокі шахмат, ці ўсё ж такі варта даверыць гэта прафесійнаму трэнеру? Бацькі, нават калі яны гуляюць добра, успрымаюцца дзецьмі зусім па-іншаму. І дзецям успрымаць гэта як любы там прадмет нават навучальны. Гэта калі
нехта з бацькоў ведае добра. Ну, усе ўмеюць чытаць і пісаць, так. і многія спрабуюць дзяцей навучыць гэтаму. Так, але ну ўсё ж такі у спорце гэта даецца складаней. І ўспрымаць там маму ці тату як свайго трэнера, а не маму ці тату, вельмі складана. І ты адпаведна ставішся да сваіх бацькоў як да бацькоў, так, якія там могуць нейкія паслабленні рабіць часам, калі гэта можа быць і не трэба. Трэнер таксама можа рабіць паслабленне, але калі лічыць гэта патрэбным. Так? А тут усё ж такі камунікацыя ідзе менавіта на ўзроўні там дзіцё і тата ці дзіцё і мама. А да трэнера дзеці ставяцца больш сур'ёзна як да таго, хто... То бок сваіх дзяцей вы самі вучыць шахматам не будзеце? Тут гледзячы на якім узроўні. Калі навучыць гуляць у шахматы на ўзроўні хадзіць фігурамі там і ці нейкіх зусім простых вышынь, то гэта адна справа. Там проста падаваць прыклад свайму дзіцю наконт таго, што шахматы гэта класна. А калі навучаць на больш прафесійным узроўні, калі раптам там мая дачка зацікавіцца гэтым, а колькі ёй зараз? Зараз ёй амаль 2 гады. Так, але яна ўжо знайшла шахматы ў доме і вельмі цікавіцца імі. А, дарэчы, а вы ёй дазваляеце просто забаўляцца з шахматнымі фігуркамі, просто як з лялькамі? Так, ці ўсё ж такі трэба, каб вось захоўвалася нейкая дыстанцыя, што гэта сур'ёзныя рэчы? Не, без праблемаў. Яна менавіта, 2 гады складана, там нават ёй няма 2. Ставіцца да гэтага больш сур'ёзна. Да ўсяго, што атачае яе. Таму якая праблема, не? Але ёй цікава вось гэтыя фігуркі, іх шмат. Менавіта яна разумее, што вось павінна быць дошка для шахмат, так, для фігурак, што яны не існуюць там проста так недзе ў прасторы, незалежна там ад шахматнай дошкі. Нават ведае там ужо, як яны называюцца. А вось цікава, у вас дома шмат шахматных набораў? Некалькі, можна сказаць. Я б не назваў гэта шмат, але ёсць шахматны набор, які існуе для таго, каб на ім гулялі, так, а ёсць яшчэ там шахматны набор, які стаіць на палічцы і збірае. І упрыгожвае навакольнае асяроддзе. А гуляць, неяк рука не падымаецца, таму што раптам ён такі прыгожы, што раптам здарыцца нешта. А лепш гуляць нечым больш утылітарным. Я, дарэчы, чула, што трэнеры нават памер дошкі для дзяцей падбіраюць адмыслова, а не выпадковы. Каб можна было адным позіркам. Тут дошка, яна ў любым выпадку 8/8, там, зрабіць її менш ці больш, яна ад гэтага не зменіцца. І дзецям на пачатку іх шахматнага развіцця сапраўды складана успрымаць усе 64 клеткі шахматнай дошцы і бачыць усё, што адбываецца на шахматнай дошцы. І калі яе змяніць сам памер дошкі, нічога не зменіцца абсалютна. Таму шахматныя камплекты, яны даволі стандартнага памеру. І калі яны становяцца, калі яны проста меншыя, гэта там такія паходныя варыянты, яны зручныя там, калі кудысьці там пераязджаць. А ў клубе яны для ўсіх аднолькавыя. Вось, напрыклад, калі я не збіраюся рабіць дзіцяці чэмпіёна, дзе праходзіць мяжа паміж аматарствам і тое, што вы ўжо называеце прафесійным узроўнем? Гэта што? Гэта разраднік, гэта кандыдат у майстры спорту? Дзеці і бацькі, у прынцыпе, самі збольшага выбіраюць, наколькі ім падабаецца гэты від спорта, як і любы. І можна і з трэцім ці другім разрадам успрымаць шахматы як спорт для сябе самога. А можна разумець, што вось табе гэта падабаецца, ты любіш шахматы, ты бавіш час, табе вельмі прыемна з гэтым, і будзеш ставіцца гэта як да хобі хутчэй. Таму тут складана так размяжоўваць. Зразумела, што калі там дзіцёнак яшчэ не гуляў ніводным шахматным турніры, то яму проста складана зразумець, яму, як успрымаць тое, чым ён займаецца, як забава ці як сур'ёзны від спорту. Так? А калі ўжо пачынаюць дзеці гуляць у турнірах, калі турнір праходзіць першы, другі, трэці, тады ўжо гэта разуменце патрошку прыходзіць. І з узростам таксама.
То бок все ж таки раіце людям, нават аматарам, выходзіць на нейкія турніры? Абсалютна, канешне. Проста для вышэйшага, глыбейшага разумення шахмат, так? Для паляпшэння ўласнай гульні, таму што, усім, у любым выпадку, калі яны нават займаюцца для ўласнага задавальнення, а не для спартыўных дасягненняў, ім усё роўна хочацца гуляць лепей. І гуляць лепей без удзелу ў турніру абсалютна нерэальна. Таму што гэта зусім іншы ўзровень сваёй уласнай гульні. Ты яе сам успрымаеш па-іншаму, чым тыя парты, якія ты гуляеш, таварыскія парты трэніровачныя. Таму гуляць трэба ўсім. А вось хто лягчэй пераносіць паражэнні? Дзеці ці дарослыя? Тут бываюць розныя выпадкі. Канешне, дарослым проста больш... ім прасцей неяк кантраляваць сябе. Але тут менавіта справа ў кантролі, а не ў спрыняцці паражэнняў і перамогаў. Таму у дзеці часта іх эмоцыі проста вонку. А як вы матывуеце дзіцёнка пасля пройгрыша зноў сядаць за дошку? Нават прыкладамі, можна сказаць, вялікіх шахматыстаў, знакамітых, якія таксама часта прайграюць. Так, яны пры гэтым не плачуць за дошкамі, так, яны ўспрымаюць гэта нармальна. З дзецьмі можна падысці і сказаць, што ты ўсё роўна гуляў, напрыклад, добра, і бываюць партыі, калі ты перамог, але рабіў незразумела што на дошцы. Так, проста супернік памыліўся. А можна згуляць выдатную партыю і прайграць, і лепш такую партыю атрымаць. Так, і трэнер тады, канешне, толькі пахваліць, калі нават, прайграў. А вы часта хваліце сваіх вучняў? Можна сказаць так, таму што гэта галоўная матывацыя, так? Таму што пахвала трэнера гэта ўсё ж такі сур'ёзна, так? Але яна з іншага боку павінна быць за нешта рэальнае, так? Яна не павінна быць нейкай пустой, таму што тады гэтыя пахвалы неяк так дэвальвуюцца. А дарэчы, ці часта вас абыгрываюць вашы вучні? Так бывае, асабліва на занятках, калі вучань засяроджаны на партыі, а ты глядзіш і на партыю, і трэба кантраляваць усё, што адбываецца наўкол. Таму, канешне, у такіх сітуацыях гуляць вельмі складана. І з тымі, хто мае ўжо сур'ёзны, больш-менш шахматны ўзровень, трэба асцярожна вельмі ставіцца да такіх партый. Вось вы кандыдат у майстры спорту, ўжо нейкіх кандыдатаў у майстры спорту па шахматах вырасцілі? Кандыдатаў не, але ёсць людзі, якія да гэтага ідуць, маюць першы разрад. Так, першы разраднікаў ўжо там, набліжаецца, пэўне, да дзесятка. Вось з іх некаторыя і ў сваім шахматным развіцці імкнуцца ісці далей. Спадзяюся, што перарастуць трэнеры. Будзеце іх запрашаць у якасці трэнераў у ваш клуб? Ці яны іншым зарабляюць? Яны пакуль што не зарабляюць, таму што яны дзеці, але калі ім будзе цікава, то чаму б не? Вось, яшчэ амаль апошняе пытанне. Ці можаце параіць якую-небудзь літаратуру для тых, хто хоча навучыцца граць у шахматы? Ёсць вельмі шмат шахматных кніжак, і пачынаць можна з чагосьці простага, так, проста каб зразумець, што гэта такое. Ёсць вельмі, такая традыцыйная, вельмі класная кніжка «Вандроўка ў шахматнае каралеўства». Так, Авербаха і Котава, па-мойму. Вось гэта, такая яшчэ, яна ўжо старая, але шмат перавыдавалася, таму што папулярная. А так, канешне, каб зразумець шахматы, то лепш прыходзіць да трэнера і старацца гуляць у нейкіх спаборніцтвах, і тады для сябе пачынаць разумець, ці цікава табе гэта. Таму што шахматы гэта не толькі спорт, але і жывы кантакт. Канешне. Нагадаю, што сёння госць эфіру кандыдат у майстры спорту па шахматах Віктар Барскі, стваральнік аднаго з шматлікіх шахматных клубаў Мінска. Пераслухаць нашу размову вы зможаце на сайце radiokультура.by, а таксама на нашым YouTube-канале. На гэтым гук рэжысёр Тацяна Васількова і вядучая Наталя Сіротка з вамі развітваюцца. Да хуткай сустрэчы на хвалях культуры.